Дзень добры, шаноўнае панства! Вёска Новы Пагост. А знаходзіцца гэтая вёска ў Мёрскім раёне Віцебскай вобласці. Былое вялікае княства літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Вось гэта Новы Пагост, а ёсць тут яшчэ недалёка вёсачка Стары Пагост. А калісьці вось гэта быў адзін маёнтак непадзельны пагост. Слово пагост, пажане панства, яно старажытнаславянскае слово і узыходзіць ад слова пагасціць, пабываць у гасцях, ну і прывезці гасцінцы. Ну, мы сюды, конечно, не за гасцінцамі прыйшлі, а паглядзець, што тут ёсць цікавага, ну, але калі гасцінцы даваць будуць, адмаўляцца не будзем. Дзеля гэтага ў нас вось і месца тут ёсць. Ну дык што? Наперад! Вось у рускай мове, паважанае панства, слова «пагост» азначае могільнік ці царкоўная абшчына. А вось у нашай мове слова «пагост» азначае стан князёў. І штосьці такое было менавіта тут, паважанае панства, каля гэтага пагоста. Тут нейкі быў стан княжы. А вось, бо людзі ўсе расказваюць, што вось тут, каля возера, гэтага ля старога пагоста, калісьці быў вялізны горад, які зваўся горад Багоцк. Вось, але той горад, кажуць, зачараваў нейкі злы чараўнік. І вось расказваюць, што ёсць такія асаблівыя дні, у якія гэты горад над возерам тут відаць. І вось людзі, кажуць, бачаць над возерам храмы, замак вялікі княжы. Людзі ходзяць па гораду туды-сюды, ідзе гандаль. А бываюць такія дні, калі людзі бачаць і нават чуюць, як звіняць званы на храмах, і людзі ідуць у цэрквы ўсе вось. І яшчэ людзі ў гэтым горадзе заўсёды бачылі, як на чацвёрцы белых коней едзе ў карэце пані. І яшчэ, пажанае панства, вось што кажуць, што менавіта на купалле гара вось тут ля возера расступаецца, і там відаць частка замка і гэтая белая пані, а перад ёю 4 чорныя сабакі. І вось калі хто не пабаіцца і ўвойдзе на купалле сюды ў гару, то чары знікнуць, і горад зноў тут з'явіцца замест гэтага возера. Але пакуль горада няма, то, відаць, смельчака такога не знайшлося, паважанае панства. Эх, на наступнае купалле пайду я сюды. Хлопцы, хто смелы, ідзем разам вызваляць белую пані.
Паміж вось старым пагостам і новым пагостам ляжыць такая груда камянёў, сярод якіх выдзяляецца вось гэты валун. Яго называюць камень-шавец. Тут яшчэ адзін такі камень-шавец ляжаў недалёка, але падчас меліярацыі ён некуды знік. І па сёння не ведаюць, куды той камень знік. А в гэтым валуне калісьці, кажуць, было акенца. І вось людзі прыносілі туды палатно, клалі яго, а назаўтра на раніцу забіралі адзенне, якое прасілі, каб камень вось гэты шавец пашыў. Ну і, кажуць, аднойчы прыйшла нейкая ліхая баба і ў гэта акенца паклала гною і запатрабавала новенькія чаравічкі. І вось на такі здзек камень-шавец пакрыўдзіўся. А акенца гэта зачынілася назаўсёды, а ліхую бабу тую скруціла. О! Ось якія бываюць, а? Каго хочаш давесці мог, нават камней таго давялі. У лужочку травіцы не бяры моя матук, у крыніцы вадзіцы не шчыплі моя сястрыца, у садочку святушка. Вось гэтае месца, пажана панства, вельмі цікавае, старажытнае. Пагост узгадваецца яшчэ аж у 15 стагоддзі як месца збору даніны. Вось. А ў 1498 годзе наш з вами кароль Александр Ягеллончык Пагост дорыць пісару Вялікае княства Літоўска Івашку Сапегу. Ось. Ну, а праз 2 гады тут з'яўляецца новы ўладар, немец па паходжанню па прозвішчу Клод. Ну, а ў 1566 годзе наш з вами кароль Жыгімонт Аўгуст Пагост дорыць вось гэты, значыцца, ваяводзе Мікалаю Сіняўскаму разам з пагосцкай воласцю. На той час Пагост быў цэнтрам воласці. Ну, і Пагост стаў мястэчкам, і пад канец 16 стагоддзя мястэчка Пагост становіцца уласнасцю канцлера Вялікае княства Літоўскага Льва Сапегі. Гістарычная даведка. Сапега Леў Іванович нарадзіўся 4 красавіка 1557 года ў вёсцы Астроўна, сёння Бешенковіцкі раён Віцебскай вобласці. Памёр 7 ліпеня 1633 года. Добра ведаў замежныя мовы. Узначальваў соймавую камісію па падрыхтоўцы статута Вялікае княства Літоўска 1588 года. Адрэдагаваў яго тэкст і фінансаваў яго выданне ў віленскай друкарні. З 1589 года як канцлер стаў кіраўніком знешняй і ўнутранай палітыкі Вялікае княства Літоўска. У 1596 годзе як каралеўскі камісар у Брэсце падтрымаў царкоўную унію. У сваёй палітыцы адстойваў суверэнітэт Вялікае княства Літоўска. Няўхільна прытрымліваўся 12 артыкула 3 раздзела статута Вялікае княства Літоўска, які забараняў раздаваць палякам маёнткі і пасады ў Вялікім княстве Літоўскім, сённяшняй Беларусі. Быў адным з багацейшых магнатаў. Калі Леў Сапега атрымаў вось мястэчка Пагост у асабістую ўласнасць, то ён 16 ліпеня 1593 года у Вільні выдае фундуш на будаўніцтва тут святога касцёла. Ну, а ксяндзам вось пад плябань, каб дзе было ім жыць, у вечнае карыстанне дорыць свой уласны двор, які тут у яго быў у Пагосце, разам з усёй зямлёю і з усімі пабудовамі. І ў тэстаменце Леў Сапега запісаў, што ўсе яго нашчадкі Сапегі павінны абараняць тут сваіх падданых ад крыўды, а ўсе ксяндзы павінны маліцца ў касцёле за ўсіх памерлых з роду Сапегаў. А калі хто парушыць гэта, то той на страшным судзе будзе адказваць перад самім панам Богам.
Той касцёльчык быў драўляны, і ў 1654 годзе, значыцца, падчас вайны з маскоўскай дзяржаваю, касцёл быў спалены маскоўскім войскам. Ну, але хутка быў пабудаваны тут новы касцёл, і ён прастаяў больш за 100 гадоў. А ў 1766 годзе ксёндз Песляк пры падтрымцы кашталяна Станіслава Бужынска замест старога касцёла тут быў збудаваны новенькі касцёл, значыцца, з 2 вежамі, прыгожы касцёльчык. І той касцёл прастаяў усе войны, а ў 1950 годзе пасля вайны за савецкім часам ксёндз тут быў арыштаваны, касцёл у людзей адабраны, вежы разабраны, і храм Божы быў ператвораны пад калгасны склад. І толькі ў 1990-х годах будынак касцёла быў вернуты мясцовым каталікам, і яны яго адрамантавалі. Вось гэты касцёл Святой Троіцы. Марыя, Марыя, прачыста лілея, яснееш на небе зарой. Мы надто благие, дни наши лихие, счастливы мы только с тобой. Мы надто благие, дни наши лихие, счастливы мы только с тобой. Коли мы поблудим, про Бога забудем, от сердца своего не пихай. Хай добрые будем, хай небо здобудем, ты нам у житті помагай. Хай добрые будем, хай небо здобудем, ты нам у житті помагай. Тэрыторыя пагосскай парафіі, я вам скажу, была даволі вялікая. Вось пад канец 18 стагоддзя на тэрыторыі вось гэтай парафіі пагосскай пражывала 100 іўдзеяў, 2000 каталікоў і каля 5000 уніятаў. Ну, вы ж ведаеце, што Беларусь колись была цалкам уніяцкай краінай. І тут была уніяцкая царква. Она была якраз недалёка ад касцёла. Ну, і праіснавала уніяцкая царква тут у пагосце до 1839 года, да ліквідацыі уніі. Ну, а калі вось унію ліквідавалі, то і уніятаў мясцовых тады пачалі пераводзіць у праваслаўе. Дарэчы, вось каталікоў не краналі. І пагосскія уніяты не хацелі мяняць вось сваю веру, не хацелі пераходзіць з уніяцтва ў праваслаўе. І гэты пераход быў тут вельмі цяжкі. Я вам скажу, што не вадой святою тут перахрышчвалі, а казакі нагайкамі перахрышчвалі. Ну, пераход, конечно, быў вельмі марудны, но але пад канец 19 стагоддзя у новым пагосце тут ужо не было ані одна уніята. У 1879 годзе тут у новым пагосце была збудаваная новая мураваная праваслаўная царква. Ну і гэта вось царква, она вытрымала ўсе войны, рэвалюцыі, дайшла до нашых дзён. І гэта царква асвечана ў гонар Мікалая Цудатворца.
Маёнтак пагост быў падзелены на новы пагост і на стары пагост у 1818 годзе. І вось пра новы пагост, пра стары пагост вельмі шмат у свой час пісаў Вацлаў Ластоўскі. Гэта ён менавіта вось апісаў успаміны мясцовых жыхароў пра зачараваны горад Багоцк. І ён пісаў, што яму дзед адзін нават паказваў тое месца, дзе была уязная брама ў старажытны горад Багоцк. Ну, я вам скажу, што менавіта вось тут, у гэтых мясцінах, у старым пагосце прайшло дзяцінства Вацлава Ластоўскага. Гістарычная даведка. Ластоўскі Вацлаў Юстынавіч. Нарадзіўся 27 кастрычніка 1883 года. Беларускі грамадска-палітычны дзеяч, гісторык, філолог, этнограф, публіцыст, пісьменнік, літаратуразнавец. Адзін з аўтараў мемарандума прадстаўнікоў Беларусі, у якім адстойваў правы беларускага народа за нацыянальнае дзяржаўнае развіццё і які быў прадстаўлены на міжнароднай канферэнцыі ў Швейцарыі. Удзельнічаў у абвяшчэнні 25 сакавіка 1918 года незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. У снежні 1919 года Вацлаў Ластоўскі узначаліў кабінет міністраў Беларускай Народнай Рэспублікі. З дыпламатычнымі місіямі наведаў Бельгію, Германію, Ватыкан, Італію, Францыю, Швейцарыю і іншыя краіны, дзе выступаў за правы беларускага народа. У 1923 годзе падаў у адстаўку з пасады прэм'ер-міністра. У 1927 годзе вярнуўся з эміграцыі ў БССР. Працаваў дырэктарам Беларускага дзяржаўнага музея, акадэмік і неад'емны сакратар Беларускай акадэміі навук. 23 студзеня 1938 года быў расстраляны. У 1958 рэабілітаваны. Вось у адных даведніках сказана, што Вацлаў Ластоўскі нарадзіўся ў Калесніках у Глыбоцкім раёне, а ў другіх даведніках сказана, што Вацлаў Ластоўскі нарадзіўся ў Калесніках тут ля новага пагоста ў Мёрскім раёне. Ну, сам Вацлаў Ластоўскі пісаў, што ён нарадзіўся на Дзейсненшчыне, а дзяцінства прайшло ў старым пагосце, у гэтых мясцінах. Я скажу, што Вацлаў Ластоўскі нарадзіўся на Беларусі. І за яе ён і загінуў. Яго абвінавацілі ў стварэнні арганізацыі Саюз вызвалення Беларусі. І на сёння ўжо дакладна вядома, што такой арганізацыі не існавала. І яна НКВД была выдумана для знішчэння беларускай інтэлігенцыі. І, дарэчы, менавіта ў гэтым годзе вось спаўняецца 130 гадоў з дня нараджэння Вацлава Ластоўскага. Тут вось у мястэчку новы пагост у 1910 годзе нарадзіўся наш знакаміты беларускі дырыжор і кампазітар Геннадзь Тітовіч. Гістарычная даведка. Тітовіч Геннадзь Іванович. Нарадзіўся 25 ліпеня 1910 года у новым пагосце Мёрскага раёна. Памёр 20 чэрвеня 1986 года. Харавы дырыжор, этна-музыказнавец, кампазітар. Скончыў Віленскую кансерваторыю. Вывучаў этнаграфію ў Віленскім універсітэце. У 1939 годзе сфарміраваў і ўзначаліў адзін з лепшых самадзейных харавых калектываў. У 1952 годзе мастацкі кіраўнік створанага ім дзяржаўнага акадэмічна-народнага хору Рэспублікі Беларусь. Збіраў і вывучаў беларускі музыкальны фальклор. Запісаў каля 3000 народных песень і танцаў. Аўтар песень на словы беларускіх паэтаў. Тітовіч Геннадзь Іванович, ён нарадзіўся тут у новым пагосце і тут хадзіў у школу. І сёння у новапагосцкай школе створаны музей Геннадзя Тітовіча, і тут традыцыя яго працягваецца. Упершыню Геннадзь Іванович пачуў песні ад бабулі і матулі, захапіўся гэтым. Потым пайшоў збіраць песні ў сваіх аднавяскоўцаў. Праз некаторы час стварыў хор і быў кіраўніком гэтага хору. Мы таксама, як і Тітовіч, збіраем песні, записываем іх, ладзім мерапрыемствы.
І ў будучым думаем таксама, як Геннадзій Іванович, створым свой хор. Ужо 4-й год, як я працую ў музеі імя Геннадзія Івановича Цітовіча. І мне гэта праца па душы. Вельмі падабаецца ствараць разам з дзеткамі зборнік альманах народнай творчасці, песеннай, слыннай, якую мы збіраем ад нашых вяскоўцаў, далучаем таксама туды і сваю творчасць. І мы разам калектыўнай працай ужо стварылі цэлы зборнік альманах, які называецца «Шукаю сябе». Геннадзій Цітовіч, ён тут нарадзіўся ў сям'і настаўнікаў. Тут ён скончыў школу і пасля адсюль паехаў вучыцца ў Вільню. Ён паступіў у семінарыю на святара. Ну, але са святарствам нешта не заладзілася. Ну, і ён паступіў ва універсітэт на матэматычны факультэт. Ну, але песня брала сваё. Алгарыфмы ему вучыць не вельмі хацелася больш спяваць, і ён паступіў у кансерваторыю. Вось там ён себе знайшоў, і ўсё жыццё сваё Геннадзій Цітовіч прысвяціў музыцы. Ой, там за горой, за горою крамяною голуби лятают, ще роскоши не познала, ужо леты минают. Ще роскоши не познала, ужо леты минают. Ой, там за горой. Геннадзій Цітовіч, Вацлаў Ластоўскі, яны абое збіралі беларускі фальклор і любілі беларускую песню. І вось Вацлаў Ластоўскі тут у пагосце запісаў вельмі одну цікавую такую песню. Вось паслухайце. Прыйшла бяда ў пагост і села пад мост. Сядзець бяда пад мостам, едуць людзі з хваростам. Бяда загуляла, ўсім колы паламала, а быў там апанас, дык ён бядзе ў морду раз, а там быўшы Петрок, дык ён бядзе ў морду разоў з пяток. Бяда ўцякла. Вось так трэба з бядой, як тут, вось у пагосці, а то пасядуць: ой, бяда, бяда, ай, бяда, бяда, пад хвост бяду, і ўсё будзе добра. Так што поспехаў вам, усяго самага найлепшага, перамог і жывіце без бед. Да пабачэння!